Просім Бога аб міры, супакоі, любові, навяртанні ў Беларусі і ў міры. За заступніцтва Маці Божай Будзельскай просім Пана Бога аб выбаўленні натуральнай трагедыі. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці. Ноги, ноги, танчить яблоноги. Повторяйте за братом Вадимом. Христиане танчат, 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 танчат. Христиане танчат, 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 танчат. Тело, тело, танчить я хоть бы тело, тело, танчить я хотела. Христиане танчат, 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 танчат. Сестра Мария, не утекайте, калі ласка. Тут такое дело, мы хотели спевать, але думаем, что мы цішыню такую прыгожую, якую вы стварылі, і дух разважання не будзем перарываць спевам, але проста ад усяго сэрца хочам вас павіншаваць з імянінамі. І вось знайшоўся чалавек, які адзначае імяніны на Маці Божай Будслаўскай. Для нас гэта таксама такі талісман нашай пілігрымкі сённяшняй. І гэтая кветачка, гэта каб таксама дождж яшчэ больш меў сэнс у вашым жыцці, каб было што паліваць, але таксама кветачка — это сімвал крыжа, таксама, бо заўсёды, не заўсёды, але у многіх такіх цікавых фрэсках, іконах, асабліва у армянаў, заўсёды з крыжа вырастае кветка. І вось, мне здаецца, той дух, вы сёння нам яго далі, падзяліліся. Ну і каравай, конечно ж, возьмите таксама. Я будем делить. Падзелім, калі мы падзелім на абедзе, можа. На абедзе падзелім, на наступным прывале. А яшчэ, вось яшчэ адна рэч, яшчэ таксама, каб было падзяліць што раней, сестра, можна падыходзіць. Ну, але так, для наймалодшых вось такое, што вы можаце і падзяліцца таксама сваімі імянінамі. Дзяцей запрашаем, тут яшчэ Запрашаем. салодкі Малодшых. пачастунак. Да. Не бойтесь. Цудоўна яго перамога, Пан яго імя, Алелюя. Буду спяваць. Святы, Пан Бог адзін і той, што чыніць цуды. Ты святы, Пан Бог адзін і той, што чыніць цуды. Ты святы, Пан Бог адзін і той, што чыніць цуды. Ты святы, Пан Бог адзін і той, што чыніць цуды. Ойча мой, такі блізкі да бедных, толькі Цябе мы маем у небе. Тваё адвечнае і святое імя няхай свяціцца і нам благаслаўляе. Наш, каторы ёсць, хто любіць праўды ты нам сваё валадарства сэрцу шлях да неба паказаў, на любоў, якую нам Ойцец паслаў. О, Пане, будзь заўсёды з намі. Как старик Хоттабыч говорил. Хоттабыч говорит, что если пойдем налево, то будем уже в Бустове скоро. Но мы налево не пойдем, мы прямо пойдем. Прямо пойдем, речку перейдем, направо свернем. До Долгинова дойдем, там переночуем и полями, лесами прямо до Березовки дойдем. Как только до Березовки дойдем, там переночуем и хутким ходиком бегом до Буслава побежим. Там придем, а там людей будет. Море целое. Говорят, та Матерь Божья будет сама. Жыць, хваліць свайго Пана, любіць усім стварэннем, усё стварэнне, што адгукаецца тваім благаслаўленнем, святы Францішку. Я жадаю наследаваць прыклад твой, каб заўсёды быць побач і каб не пагаджаць журбой дзіцячая наіўнасць, прастата ды шчырасць, ахвярнасці ды крыжа прагне мая існасць. Падобна зоркі ранішняй ты засяў нам ясна, дапамажы, каб агонь у душы не згаснуў. Эй, Францішак, бедачына, дзе ж твая айчына, дзе твая айчына, нябесная айчына, навучы нас хадзіць па слядах тваіх. Эй, Францішак, бедачына, дзе ж твая айчына, дзе твая айчына, нябесная айчына, навучы нас хадзіць па слядах тваіх. Вставай, мати Бога, чудовна його перемога, а його ім'я, Алілуя. Вся земля, спявай, спявай. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Na wieki wieczne. Amen. Pierwszy raz w Dołginowskiej parafii jako pielgrzymka tu jest i jako pierwsi ze Łzichym w tym chodzie, tak można сказać, w pierwszej idziecie do Matki Bożej Włocławskiej. Serdecznie witają osoby zakonne, świata rąk, siostry zakonne, jakie tutaj a tak samo i всіх вас, які przyszli, doszli na ten plac przed tym kościołem Dołginowskim, parafia Dołginowie was witaje. No i święty Stanisław, biskup. Рот открой, покажу, что ешь. Сало, да? Сало. Сало с колбасой. О, Хлеба ж колбаса. нет. Пришел третий день пилигримки. О, як хлеба Ой. нема, приходится Вот сало что. нам на колбасу намазать. Живем на одном сале. Живем на одним сале, да? Ну, ще колбаски трохи. Ну. Дякую Богу, А, все хорошо. Подожди, брата сфоткаешь. Сейчас я ему нечто дам. О, О. Говорит, его начать, говорит, ладно, а говорит, его руку перегрызи. Какие-то те жилеточки такие. Это, наверное, дежурные. Еще раз, давай! Не тормози! Хорошо. Право, право! Побежали быстрее, давай! Возьми руки, хорошо. Окей! Глянь, як зруйнований дом мой, Франтишка, глянь, його не відбудуєш, і ти не бойся, з тобою йду, куди б ти не пішов, Франтишка, глянь. У своїх очах, ніби у люстерку бачу я обличчя Єсуса Христа, світ Його любові, стежкою тернистой веде мяне до нового життя. Веде мяне до нового життя. О, Єсус, терні любов, о, Єсус, шлях мого життя, о, Єсус, офяра знов і знов, о, Єсус. Прыняў нават раны Хрыста. То есть настолькі прыпадобніўся да яго. Я б не сказаў, што это вельмі аж так моцна як бы далёкае ад нашай рэчаіснасці, таму што В Березовце. Вельми ми раді, що ви зайшли в Березовку. І ну, думаю, що некие натхнение брат Влад отримав, що ви через Березовку, хоча ж это. Мы его любим. Хоча это просто. Большы крэсцік. Але вы проста, можна сказаць, што выбралі тое, што па Евангеллі, выбралі трудную дарогу. То, што грэкі считают там głupstwem, іншыя szaleństwem, a wy wybrali вот kрэсцік. Молитва и крестик – это великая сила. Прославляє, твоє руки, То размяркоўвалі там па дамах. Вось. Ну і в адным двары была вялікая, вялікая аўчарка такая, там даже не толькі нямецкая, каўказская, такая здаровая такая. Ну і сестра дамініканка, падобная з таго ордэна, як сестра Марыя, Каріна, такая сестра, кажа: «Ну, вас, хлопцы, не жалко, мы дадим, там хороший дом, но вялікая собака». Ну и мы пошли, тут Нормально. собака. Ежевика, мне кажется. Мне понравилось. Выглядала сур'ёзна. Ну, але гаспадыня сустрэла, сабака проста глядзеў уважліва, нічога нам не казаў. Завялі нас у летні домік. Ну, полоник, подходим, подходим, не соромимся. Не, полоник у нас, соромяли комиссию. Подходим за добавкой. О, нет, спасибо. Ну так успокойся. А борщ можно? Надо, надо. Надо, очень надо. А борщ ніхто так не варив, як у нас. Давай. Попробуй не полюби. Так. Трэба таксама, бо бацькі былі. А, вы что он там? Дима Ланин, лютый. Матвей, я здесь. Я живу тобой. На гэтай зямлі, дзе чуем гук званоў і свет напаўняецца сэнсам. Мы разам е. Гэты дзень і гэты родны абшар. Мы разам е. Гэты дзень і гэты радасны твар. Знаёмыя сцежкі ў старых лясах, птушыныя спевы ў чароўных снах, вось тут мы сустрэнемся зноўку. Імклівыя крокі ў жыццё прыгод, у моманты шчасця і ў часы перашкод заўжды слухай бярозаўскі рытм. Мы разам е. Найвышэйшы, слаўны Божа, асвяці майго сэрца цемру. Дай мне, Пане, сапраўдную веру. Ясную надзею і дасканалую любоў. Дай глыбокую пакору, зразуменне і пазнанне, каб я мог споўніць Тваю праўдзівую і святую волю. Ціша, дзе жанчына, дзе твая айчына, дзе твая айчына, нябесная айчына, навучы нас хадзіць па слядах тваіх. Эй, браціша, дзе жанчына, дзе твая айчына, дзе твая айчына, нябесная айчына, навучы нас хадзіць па слядах тваіх. Мы разам, ей-ей-ей-ей, гэты дзень і гэты родны час. Знаёмыя сцежкі ў старых лясах, птушыныя спевы ў чароўных снах. Вось тут мы сустрэнемся зноўку. Імклівыя крокі ў жыццё прыгод, у моманты шчасця і ў часы перашкод заўжды слухай будслаўскі рытм. Мы разам, ей-ей-ей-ей, ей-ей-ей, гэты дзень, гэты родны час. Мы разам. Праслаўляем Цябе, Божа, у гэтай святой іконе Марыі. Праслаўляем Цябе, Божа, у кожным з нас. Праслаўляем Цябе, Божа, у гэтым шляху, які мы прайшлі. Марыя, Матуля, Ты чуеш вельмі добра ўсё тое, што цяпер у нашым сэрцы. У кароткай хвіліне цішыні мы цяпер гэта ўсё табе скажам. Ты святы Пан Бог адзіны, той, што чыніць цуды. Ты святы. Учыніць цуд.